3 прынцыпы багацця Саламона, якія навучаць цябе стаць багатым назаўжды. Лепш набыць мудрасць, чым чыстае залата. Важней здабыць разуменне, чым самае каштоўнае срэбра. Прытчы, глава 16, верш 16. Саламон, сын караля Давіда, быў адным з самых багатых і мудрых людзей у гісторыі. Гэта ты ўжо ведаеш. Але ў чым заключаецца сакрэт яго багацця? Ці існуе нейкі універсальны прынцып багацця, які выкарыстоўваў кароль Саламон і які зрабіў яго такім заможным? Адказ так. На самай справе існуе 3 асноўныя прынцыпы, адказныя за багацце Саламона. Аднак адзін з гэтых прынцыпаў схаваны ў Бібліі, і сёння ты можаш атрымаць доступ да гэтага сакрэту, каб адкрыць дзверы багацця і дабрабыту, а таксама любой іншай рэчы, якую ты жадаеш выявіць. Перш чым працягваць відэа, пастаў лайк. Сёння мы будзем гаварыць пра тэму, якая цябе дакладна зацікавіць. 3 прынцыпы, каб стаць багатым. Але гэта не проста прынцыпы, гэта прынцыпы, якія выкарыстаў кароль Саламон і якімі ты таксама можаш карыстацца. Сапраўды, калі ты атрымаеш доступ да гэтых прынцыпаў, перад табой можа адкрыцца цэлы свет магчымасцей. І не толькі багацце, грошы і дабрабыт, бо не ўсе ведаюць. Але я скажу табе, багацце вельмі суб'ектыўнае, кожны інтэрпрэтуе багацце ў адпаведнасці са сваім узроўнем свядомасці. Тым не менш, доступ да гэтых прынцыпаў, якія я таксама называю асновамі і якія выкарыстаў кароль Саламон, дазволіць табе злучыцца з неабмежаванай крыніцай. Гэтыя прынцыпы нашмат больш, чым проста прыцягваць багацце, бо яны адказныя за 3 рэчы: маніфестацыю, падтрымку і мнажанне. Гэта трываласць сапраўднага дабрабыту. Калі ты сочыш за мной нейкі час, відаеш, што моя мэта дзяліцца тым, што я вывучыў у вельмі спрашчанай яснай форме, каб любы чалавек мог зразумець. Цяпер, калі ты тут, як наконт таго, каб паставіць лайк. Калі ты новы на канале, не забудзься падпісацца і актываваць званочак. Відэа можа быць доўгім, але яно ўтрымлівае вельмі каштоўныя веды, таму будзь уважлівы і застанься да канца. Вельмі прыемна мець цябе тут. Я ганаруся тым, што ты частка гэтага. Хто-небудзь ужо казаў табе, што першы крок да багацця пачынаецца з тваіх думак і таго, як ты бачыш свет. Я маю на ўвазе сумленнае багацце. З таго моманту, калі ты зразумееш, што свету не важна, што ты жадаеш, але важна тое, што ты можаш прапанаваць. Ты зразумееш тое, што большасць не разумее. Большасць людзей любіць прасіць, патрабаваць справы, але не думае пра тое, каб нешта прапанаваць. Калі ты зразумеў сутнасць, напішы ў каментарах, даючы атрымліваеш. Зрабі гэта, і я пакіну сэрцайка на тваім каментары, зверні ўвагу. Я ведаю, што многія будуць спрачацца пра пастаць Саламона і яго багацце, кажучы: «Ах, але Саламон нарадзіўся ў залатым ложку». Іншыя скажуць, што Саламон шмат разоў памыляўся, а яшчэ будуць сцвярджаць іншае. Храм Саламона быў разбураны і знаходзіцца ў руінах. Таму мы не павінны пакланяцца багаццю, бо багацце вядзе да руіны. Дазволь сказаць нешта пра багацце. Тыя, хто разумее багацце, разумеюць, што яно стварае магчымасці для выбару і проста ўзмацняе нашы добрыя якасці. Калі мы на іх засярадзімся, як і нашы недахопы, калі мы ім удзяляем увагу. Той факт, што Саламон нарадзіўся ў залатым ложку, будучы сынам караля Давіда, не гарантаваў бы захаванне багацця, улады і аўтарытэту, якія меў яго бацька, гэтак жа як. Калі ты выйграеш латарэю, гэта не гарантуе тваё багацце. Патрэбна нешта большае, і мы гэта абмяркуем. Яшчэ важна адзначыць, што многія асуджаюць караля Саламона за яго меркаваныя памылкі. Таму я цябе пытаю, хто ідэальны? Вялікая праблема ў тым, што людзі шукаюць ідэальных істот, а багаўляюць палітыкаў, знакамітасцей, артыстаў, рэлігійных лідараў. І калі знаходзяць іх памылкі, расчароўваюцца і проста асуджаюць за недахопы, а не за добрыя якасці.
Варта разумець, што быць багатым не гарантуе вечнае багатце, але калі ты авалодаеш і будзеш карыстацца вечнымі прынцыпамі, якія ніколі не паміраюць, тады ты сапраўды зможаш выявіць, падтрымліваць і дзяліцца багатствам. Варта падкрэсліць наступнае: мэта гэтага відэа – звярнуць тваю увагу на прынцыпы, якія выкарыстаў Саламон. Маё жаданне ніякім чынам не ўключае навязванне рэлігійных ідэй ці меркаванняў. Мэта гэтага канала, наадварот, даць табе свабоду думаць і самому вырашыць, што мае сэнс для цябе. Цяпер пагаварым пра прынцыпы. І будзь уважлівы, бо самы важны прынцып я пакіну на апошнім месцы. Таму я зноў прашу, застанься да канца відэа. Бог з'явіўся Саламону ў сне і сказаў: «Прасі ў мяне, што хачаш, і я дам табе». Саламон адказаў: «Дай мне мудрасці і выдаў, каб я мог кіраваць гэтым народам». Бог сказаў Саламону, што ён атрымае тое, што прасіў, але таксама дасць яму багацці, маёмасць і славу. Магчыма, ты гэта выдаеш, а магчыма, не, але Саламон быў вельмі малады. Калі заняў трон, паводле Бібліі, ён не ведаў, што рабіць і як кіраваць. Што Саламон прасіў у Бога, гэта мудрасць і разуменне, каб кіраваць сваім народам. Нягледзячы на тое, што ў яго было шмат багаццяў і ён быў спадчыннікам караля Давіда, які быў вельмі любімы сваім народам, Саламон разумеў, што само па сабе багацце не было дастатковым, каб захаваць каралеўства і уладу, якія пакінуў яму бацька. Тут мы пераходзім да першага прынцыпу, які выкарыстаў Саламон, гэта мудрасць для кіравання. Мы можам ясна бачыць з жыцця Саламона, што для захавання багацця само па сабе багацце недастатковае для кіравання, захавання і памнажэння яго так, як ён гэта рабіў у гады свайго валадарства. Скупасць павінна саступіць месца разуменню. Саламон напісаў у прытчах, глава 16, верш 16: «Лепш набыць мудрасць, чым золата, лепш набыць разуменне, чым срэбра». У главе 17, верш 16, ён дадае: «Навошта дурню грашы ў руцэ, калі ён не жадае набыць мудрасць? Тваё найвялікшае жаданне не павінна быць да багацця, тваё найвялікшае жаданне павінна быць да мудрасці, і больш за тое, пастаяннага набыцця мудрасці, бо мудрасць і разуменне будуць адказныя за выяву, захаванне і памнажэнне багацця, а таксама за павагу ад свету навакал». Дазволь сказаць адну рэч: багацце ўжо даступнае для цябе, але неабходна, каб ты быў ментальна падрыхтаваны бачыць яго і праяўляць яго на самай справе ў сваім жыцці. Ты можаш працаваць над сваёй ментальнасцю, каб прыняць яго. Другі прынцып Саламона для таго, каб стаць багатым, заключаецца ў тым, каб узяць на сябе адказнасць. Гэта значыць прымаць дзеянні. Уважліва паслухай зараз. Лянівыя рукі робяць чалавека бедным, а старанныя рукі прынасяць багацце. Нічога не значыць, што ты набыў мудрасць, калі ты не выкарыстоўваеш яе ў сваіх інтарэсах і не прымаеш дзеянняў. Скажы мне, ты сапраўды думаеш, што Саламон проста атрымаў загрузку мудрасці з вышыні? Ці Бог падараваў яму магчымасці, каб ён мог узяць на сябе мудрасць і стаць найбольш мудрым царом свайго часу? Што ты думаеш пра гэта? Адпішу тут сваю думку ў каментарах. Глядзі, дазволь мне сказаць адну рэч. Я сапраўды веру, што мы можам мець пэўную сувязь з бесканца і мудрасцю. Мы абмяркуем гэта падрабязней у трэцім прынцыпе, але гэтая мудрасць з'яўляецца сапраўднай мудрасцю толькі тады, калі мы яе прымяняем на практыцы, інакш гэта проста веды. Мы ведаем, асабліва жывучы ў эпоху відаў, калі ў нас усё, што мы хачам, ёсць у нашых руках, што лішак ведаў ператвараецца ў перадазоўку, калі ты не прымяняеш іх на практыцы. Нічога не значыць, што ты прайшоў курс ці прачытаў кнігу пра інвестыцыі аўтара, які багаты, калі ты не прымаеш дзеянняў ці не прымяняеш тое, што аўтар у курсе ці кнізе кажа вучыць. Ва усялякай працы ёсць карысць, але застацца толькі на словах вядзе да беднасці.
Мудрасць становіцца мудрасцю толькі тады, калі ты прымаеш дзеянні. Зразумела? Спадзяюся, так. Пакідаючы ў бок тое, што вучылі Саламон, і пераходзячы да прасі, вер і атрымлівай, што вучылі Ісус, я павінен адчыніць твае вочы. Большасць людзей, якія пачынаюць вывучаць гэтыя тэмы пра закон прыцягнення, метафізіку, новае мысленне і пазітыўнае мысленне, думаюць, што атрымліваць гэта проста медытаваць і чакаць найлепшага. На пачатку я таксама так думаў. І зразумела, я не кажу табе думаць пра горшае ці чакаць горшага, але зразумей адну рэч, атрымаць, што вучылі Ісус, азначае узяць на сябе тое, што тваё. Лацінскае слова «атрымаць» азначае «ресіпере», што азначае «узяць назад» або «узяць у валоданне». Добра, але як узяць назад? Уважліва слухай. Узяць назад – гэта атрымаць у фізічным плане тое, што ўжо было выяўлена тут у тваім розуме з яснасцю. Я не буду сёння падрабязна разглядаць гэтую тэму, хаця мне вельмі хачацца, бо відэа будзе занадта доўгім, але каб наша размова сёння была карыснай, возьмі тое, што было сказана з вялікай любоўю, атрымліваць і браць на сябе, гэта прымаць дзеянні, гэта прымяняць атрыманыя віды, а таксама ідэі, якія прыходзяць з тваёй яснай намеру. Павер, калі ў цябе ёсць ясны намер, і ты прымяняеш наступны прынцып. Прынцып нумар 3, які я раскрыю з дзеяннямі. Рэчы проста адбываюцца. Але вяртаючыся да прыкладу Саламона, калі ён прасіў мудрасці, паглядзі, як цікава, пасля той размовы паміж Богам і Саламонам у сне, калі Бог сказаў, што дасць Саламону не толькі мудрасць і разуменне, але і багатство і славу. У першай кнізе цароў, глава 3, верш 16 і далей, адбываецца нешта, што прывяло да прымянення, да дзеяння ў мудрасці, якую Саламон прасіў у Бога. Гэта не загрузка прынамсі. Я веру, што гэта не проста загрузка. Магчыма, ты ўжо ведаеш гэтую гісторыю, калі не ведаеш. Паглядзі, як цікава. Аднаго дня дзве прастытуткі з'явіліся перад каралём. Адна з іх сказала: «Мой пане, гэтая жанчына жыве са мной у адным доме. Я нарадзіла сына, і яна была са мной у доме. Праз 3 дні пасля нараджэння майго сына гэтая жанчына таксама нарадзіла сына. Мы былі адны, нікога не было ў доме. Адной ночы гэтая жанчына легла на свайго сына, і ён памёр. Тады яна ўстала сярод ночы і ўзяла майго сына, пакуль я спала, і паклала яго каля сябе, бо яй мёртвы сын быў каля мяне. Калі я паднялася раніцай, каб карміць майго сына, ён быў мёртвы, але калі я добра паглядзела на яго раніцай, я ўбачыла, што гэта не той сын, якога я нарадзіла. Другая жанчына сказала: «Не, жывой сын, гэта мой сын, мёртвы гэта твой». Але першая настойвала: «Не, мёртвы гэта твой, жывой мой». Так яны спрачаліся перад каралём. Тады кароль загадаў: «Прынесіце мне меч і разрэжце жывую дзіця на палову, і дайце палову адной і палову другой». Маці жывога дзіцяці, падштурхнутая мацярынскім спачуваннем, закрычала: «Калі ласка, мой пане, аддай жывое дзіця ёй, не забівай яго». Другая жанчына ж сказала: «Не, не будзе ні маёй, ні тваёй, разрэжце яе на палову». Тады кароль Саламон вынес вердикт: «Не забівайце дзіця, аддайце яго першай жанчыне, я на маці». Калі увесь Ізраїль пачуў вердикт караля, яны пачалі глыбока паважаць яго, бо бачылі, што мудрасць Божая была ў ім для здзяйснення справядлівасці. Зверні ўвагу на апошнюю фразу гэтай часткі. Калі увесь Ізраїль пачуў вердикт караля, яны пачалі глыбока паважаць яго, бо бачылі, што мудрасць Божая была ў ім для здзяйснення справядлівасці. Гэтак жа, як дагэтуль магчыма, народ Ізраіля не верыў, што малады чалавек будзе мець мудрасць, каб кіраваць і кіраваць багаццем. Саламон павінен быў даказаць гэта, выконваючы свае функцыі як кароль і больш за тое прымяняць набытую мудрасць. Калі ты сапраўды зразумеў, што было сказана, напішы тут у каментарах наступную фразу: «Каб замацаваць гэтае, веданне ў сваёй сведамасці».
Каб праяўляць багацце, я прымяняю набытую мудрасць. Я паўтару. Каб праяўляць багацце, я прымяняю набытую мудрасць. І калі ты хочаш, можаш прыпыніць гэта відэа, каб напісаць. Вельмі важна, каб ты напісаў гэтую фразу, бо яна сконсалідзіруе і пацвердзіць тое, што мы абмяркоўвалі да гэтага часу. Ну, я буду лічыць, што ты ўжо напісаў і працягнуў. Прынцып нумар 3 Саламона амаль непрыкметны ў Бібліі і мае дачыненне да гонару, удзячнасці і шчырасці. Уважліва слухай гэты пункт, ён важны. Саламон любіў Гаспада, што выяўлялася тым, што ён хадзіў па дэкрэтах свайго бацькі Давіда, але прыносіў ахвяры і спальваў кадзілы на святых месцах. Кароль Саламон пайшоў у Гібеон, каб прынесці ахвяры, бо там было галоўнае святое месца, і прынёс на тым алтары 1000 цэлага палення. Дазволь мне сказаць табе адну рэч пра гэта. Я зусім не кажу, што я згодзен з ахвяраваннем і ахвяраваннем жывёл. Гэта не мае сэнсу для мяне, але ў той час, калі жыў Саламон, гэтая практыка была звычайнай і выяўляла праз свядомасць сваёй эпохі, акт удзячнасці. І вось да гэтага я хачу дайсці. Саламон меў шчырае і вельмі удзячнае сэрца, і гэта вельмі добра назіраецца, калі Бог у сне робіць наступную заяву Саламону. Прасі у мяне што хочаш, і я дам табе. Глядзі, якая была адказ Саламона. Ты быў вельмі добрым для слугі свайго, майго бацькі Давіда, бо ён быў верны табе і быў справядлівы і прамым сэрцам. Ты захоўваў вялікую дабрыню да яго і даў яму сына, які сёння сядзіць на яго троне. Цяпер, Господзе мой Божа, ты зрабіў свайго слугу каралём замест майго бацькі Давіда, але я толькі малады і не ведаю, што рабіць. Твой слуга тут сярод народа, які ты абраў народа так вялікага, што яго нельга палічыць. Дай жа свайму слузе сэрца, поўнае разумення, каб кіраваць тваім народам і здольнага адрозніваць паміж дабром і злом. Саламон яшчэ да таго, як прасіць і атрымаць мудрасць, якая зрабіла яго адным з самых багатых і мудрых людзей у гісторыі чалавецтва, паводле Бібліі. Самым багатым і мудрым чалавекам свайго часу меў удзячнае і шчырае сэрца. Мой сябра, моя сябраука, перадусім будзь удзячны, шчыры і ясны ў тым, чаго ты хочаш. Я спадзяюся, што ты зразумеў, што мудрасць каштуе больш за залата, што старанныя рукі праяўляюць багацце, і што, калі ты не ведаеш, што значыць быць старанным, даследуй гэта добра. І ёсць яшчэ, удзячнае і шчырае сэрца мае сувязь з бясконцай крыніцай, дзе ёсць усе адказы і рашэнні. Цяпер будуць раскрыты 7 сакрэтаў Саламона для таго, каб стаць багатым, мудрым і магутным. Калі ты прымяніць гэтыя навучанні ў сваім жыцці, ты таксама можаш дасягнуць такіх жа вынікаў. Глядзі цяпер. Сёння мы пагаворым пра мудрага з мудрых, самага багатага з мудрых. Уласна ты ведаеш, пра каго я гавару. Даўным-даўно быў адзін мудры і багаты кароль, які дапамог усім людзям свайго каралеўства. Яго праца была такой шанаванай, што яго імя можна знайсці ў шматлікіх месцах Бібліі. Кароль Саламон быў чалавекам, які меў вялікую сувязь з Богам і таксама быў першым, хто пабудаваў храм пакланення ў Іерусаліме. Яго праўленне, якое лічылася вельмі мудрым, прывело да таго, што ён атрымліваў тоны залата кожны год, рабячы яго ўладальнікам аднаго з найбуйнейшых багаццяў у гісторыі. Але яго адносіны з больш чым 1000 жанчын прывялі да таго, што ён страціў усё, што заваяваў. У канцы яго вялікі палац і вялікі храм былі знішчаны іншымі народамі. У сённяшнім відэа мы разглядзім 7 прынцыпаў караля Саламона, але спачатку раскажам кароткую гісторыю яго валадарства і яго шляху. Калі ты яшчэ не падпісаўся на канал, ідзі зараз і падпішыся, каб не прапусціць ніводнага нашага відэа. Сёння мы пагаворым пра чалавека, якога лічаць самым мудрым і багатым у гісторыі Бібліі. Веру ці не, але яго багацце ацэньваецца ў $2,8 трыльёна.
Гэтыя звесткі былі атрыманы з розных сайтаў, у тым ліку мы звярнуліся да найбольш надзейных эканамічных выданняў, бо мы жывём у эпоху інтэрнэту, таму мы даследавалі ўсяцы гэтыя сайты, каб атрымаць гэтыя звесткі. Усё багацце, пра якае кажуць, што ў Саламона было вельмі верагодна, бо ў той час некаторыя егіпецкія фараоны таксама мелі вялікія багацці, таму цалкам магчыма, што Саламон здолеў гэта дасягнуць. Памятай, што ён быў вялікім каралём, і яго слава была наперад за яго. Таму давайце пачнем гэта відэа. Папрашу вас адразу ж паставіць 30 000 лайкаў, і я вярнуся з больш відэа пра Саламона. Таму наперад, хлопцы, давайце дасягнем мэты. Каментуйце таксама. З мудрасцю, якую Бог мне дасць, я стану багатым. Пазітыўная энергія, сябры, гэта прынясе вам багатце. Нават пазітыўная энергія вашага каментарыя. І каб паказаць, што мы з вамі на гэтым шляху, я пакіну сэрцайка на вашым каментарыі. Такім чынам пачнем. Саламон быў 10-тым сынам караля Давіда, які кіраваў у той час 40 гадоў і 6 месяцаў. Кароль Давід, які перамог волата Галіяфа каменем у галаву. Мужны Давід меў толькі адзін камень супраць волата. Відавочна, што яго забілі бы, але бо ён даверыўся і прасіў Бога. Той камень здолеў перамагчы волата. Так ён стаў каралём. Ён прабыў каралём 40 гадоў і меў сыноў, у тым ліку Саламона. Саламон быў 10-тым сынам, праўда. Таму у той час практычна немагчыма было яму стаць каралём, бо паводле закона карана павінна была перадавацца першаму сыну. Прыхадзіў першы сын, а калі нешта здарылася з першым сынам, прыхадзіў другі, патым трэці або чацвёрты. Зразумела, праўда, ён быў апошнім 10-тым. Але адбылася адна рэч: Амнон, Кіліаб і Абсалом, якія былі яго 3 старэйшымі братамі, першы, другі і трэці, памерлі. Таму 4-тым сынам у чарзе быў Адонія, які камандаваў каралеўствам, калі Давід пачаў старэць. Адонія тады пачаў кіраваць часткова дыстанцыйна. Тады прарок Натан звярнуўся да Давіда і сказаў, што новым лідарам павінен быць Саламон, 10-ты сын, які быў вельмі малады на той час для гэтага. Тады Адонія спрабаваў зрабіць усё магчымае, каб застацца ва ўладзе, але не змог і прысягнуў паважаць кіраўніцтва свайго малодшага брата Саламона. Але што здарылася ў той час, калі кароль паміраў, новы кароль таксама прымаў яго гарэм. У іх было шмат жанчын, вельмі шмат жанчын. Таму гарэм Давіда павінен быў перадацца новаму каралю, і Адонія ўжо меў адносіны з адной з жанчын таго часу. Ён хацеў застацца з гэтай жанчынай і выкарыстаць гэтыя адносіны як прычыну для таго, каб застацца каралём. Саламон, калі ўзышоў на трон і стаў каралём, хаця і вельмі маладым, быў хаос, невядома дакладна, ці было яму 18 ці 20 гадоў, але гэта было ў гэтым узрасце. Ён стаў каралём і загадаў забіць свайго брата Адонію. Яго брат быў забіты з-за гэтага. Гэта быў час, калі людзі паміралі лягчэй, цяжэй было быць чалавекам у той час, так бы мовіць. І так Саламон кіраваў з 975 до нашай эры до 930 до нашай эры. Я тлумачу парадак. Яны ідуць у спад, бо гэта да нараджэння Хрыста, таму у адваротным падліку гэта было з 971 до 931. І таксама, як і яго бацька, кіраваў 40 гадоў. Што адбылася? Саламон быў вельмі разумным чалавекам, вельмі мудрым. Аднойчы Бог загаварыў з ім у сне і сказаў: «Ты можаш прасіць, чаго хочаш». І ён адказаў: «Я хачу мець найвышэйшую мудрасць у свеце, каб кіраваць народам і быць вельмі мудрым. Я хачу мудрасці». І Богу спадабалася яго просьба, таму Бог даў яму гэтую мудрасць. Вядома, гэта кароткі выклад таго, што адбылося, і так ён стаў самым мудрым чалавекам у свеце таго часу. Ён быў выдатны ў гандлі, перамовах і пачаў рабіць шмат багацця. Відавочна, што ён ужо не мог быць бедным, бо ён ужо быў каралём, але ён пачаў рабіць шмат багацця, акрамя таго, што ў яго ўжо было. Ён пачаў укладваць у, напрыклад, здабычу солі ў мёртвым моры. Ён пачаў працаваць з гэтым.
одна цікавасць. Ты ведаеш, што слова «зарплата» мае сваё паходжанне ад лацінскага «саларіум», што азначае аплату солю. У даслоўным перакладзе «кошт солю». У той час шматлікія плацяжы рабіліся соллю, таму яны выкарыстоўвалі соль як быццам зарплату людзей, нешта такое. І ён меў такую станцыю, літаральна здабываючы грошы з зямлі. Такім чынам ён ствараў шмат багацця. Ён пачаў адправіць соль у Эфіопію, Індыю і таксама кіраваў добрай часткай гандлю ў Аравіі. Паводле звестак, заснаваных на Бібліі, Саламон атрымліваў да 25 тонн золата за 1 год. 25 тонн золата, што эквівалентна 240 мільёнам долараў. Магчыма, гэта не здаецца вялікімі грашыма, але улічваючы час. Калі жыў Саламон, гэта вельмі шмат грошай. У Саламона было мноства бізнесаў, шматлікія крыніцы багацця. Лічыцца, што ў ягоным росквіце ён меў 3400 тонн золата, што ў пераліку на долары магло быць некалькі трыльёнаў долараў. Ён меў храм, пабудаваны з золата. Першым храмам, пабудаваным для Бога ў Іерусаліме, быў храм, які пабудаваў Саламон. Ён пабудаваў велізарны храм, на будаўніцтва якога спатрэбілася 7 гадоў. Ён заключыў здзелку з царом Тыра, раёнам вядомым як Іран ці Ірам, усталяваўшы моцную сувязь з сям'ёй цара. Саламон, у сваю чаргу, вельмі добра заключыў здзелку з ім, нават абмяняўшы 4 тоны золата на зямлю, шмат зямлі. Саламон валодаў велізарным участкам зямлі, які ахопліваў вялікую тэрыторыю. Ірам, які вёў бізнес з Саламонам, накіраваў да Саламона шмат рабоў, многіх людзей, якія працавалі на Саламона ў будаўніцтве гэтага вялікага храма, а Саламон даваў у абмен алей і некаторыя зерны, якое ў яго было. Гэта быў адзін з бізнесаў, які найбольш прынёс яму багацце. Будучы вельмі мудрым, Саламон меў шмат маральнага аўтарытэту і, адпаведна, атрымліваў шмат золата. Магчыма, самым вядомым эпізодам у гісторыі Саламона з'яўляецца пачатак яго валадарства. 2 жанчыны нарадзілі ў адзін дзень і жылі разам. Адна з іх легла на сына і забіла яго ўначы, замяніўшы мёртвага сына жывым сынам іншай жанчыны. Каб вырашыць справу, яны звярнуліся да Саламона, і адна сцвярджала, што жывы сын яе, і другая таксама. Нагадаем, што гэта толькі кароткі пераказ. Такім чынам кароль загадаў разрэзаць дзіця напалову, даўшы палову аднаму і палову другой. Адна жанчына пагадзілася, а другая не. Сказала, што яны могуць аддаць дзіця другой жанчыне, але, калі ласка, не забівайце хлопчыка. Саламон зрабіў выснову. Гэта сапраўдная маці, якая любіць сына да таго, што гатовая аддаць яго іншаму чалавеку, каб выратаваць яго ад смерці і аддаў дзіця яго сапраўднай маці. Гэта справа прывяла да вялікай павагі да яго сярод яго народа. Імя Саламон выклікала вялікая павагу ў людзей, дзякуючы яго вялікай славе і аўтарытэту. Памятаецца, што я гаварыў пра гэтага Ірама. Гэты Ірам таксама пазнаёміў іншага важнага чалавека, якога звалі Хірам Абіф, які быў яшчэ адным Іранам. Ён з'яўляецца сімвалам у масонстве. У масонскай супольнасці шмат гавораць пра яго, бо ён быў масонам. Ён быў чалавекам і архітэктарам храма Саламона, які з'яўляецца адным з самых вядомых храмаў. На пэўным этапе свайго жыцця Саламон пачаў траціць сваё багацце на жанчын. Гэта праўда, бо ў яго было каля 700 жанак у яго гарэме і каля 300 наложніц. Прыкладна 1000 жанчын. Гэта шмат для аднага чалавека. Ці не так? Што ты думаеш? Скажы мне ў каментарах. У яго было 1000 жанчын, усе ўпрыгажаныя залатам, у самых дарагіх сукенках, з самымі дарагімі ўпрыгожаннямі. І гэтыя жанчыны, некаторыя з іх пачалі аддаляць яго ад Бога паводле таго, што сказана ў Бібліі. І так, калі ён аддаляўся ад Бога, ён губляў мудрасць, і яго сыны, якія таксама павінны былі быць мудрымі, страцілі мудрасць. Яго сыны, якімі былі Раваам і Эраваам, 2 сыны падзялілі каралеўства.
Каралеўства распалася, і праз 5 стагоддзяў і храм, і палац, дзе жыў Саламон, былі знішчаны. Пазней яны былі адноўлены, але зноў знішчаны ў 70 годзе пасля нараджэння Хрыста. Пасля гэтага застаўся толькі мур, вядомы як сцяна плачу. Вельмі цікавая і багатая на веды гісторыя, ці не так? У любым выпадку, пасля гэтага караткага рэзюмэ, магчыма. Не такога караткага, але веды ніколі не бываюць лішнімі. Перайдзем да 7 прынцыпаў караля Саламона. Досыць вывучаць тых, у каго дзесяткі тысяч долараў, у каго мільёны долараў, у каго мільярды долараў. Цяпер вывучым таго, у каго былі ці ёсць трыльёны долараў. Караля Саламона, самага мудрага і багатага чалавека, які калі-небудзь жыў на гэтай планеце. Перш чым пачаць з прынцыпаў, якія я вылучыў тут, якія нас вучыць Саламон, я хацеў бы папрасіць цябе зрабіць вельмі важную рэч, паставіць лайк, які, вядома, нічога не каштуе табе, але дапамагае нашаму каналу расці і распаўсюджваць якасны контент на Ютубе. І не забудься пакінуць каментар пра тое, што ты думаеш пра відэа. Саламон напісаў кнігу «Прыказак». Гэта неверагодная кніга, асабліва калі ты шукаеш мудрасць, хочаш павялічыць узровень сваёй мудрасці і разуменне для паляпшэння розных сфер свайго жыцця. Без лішніх слоў, давай пачнем з першага прынцыпу. Мудрасць асуджае ілжывы ганар. Давайте разбярам, што такое ганар. Ганар мае дачыненне да таго, што ты дасягаеш чагосьці, таму, што ты ніяк дадаў вартасць. Таму мы рабім тут відэа, якое дахадзіць да мільёна чалавек, і рэдактар зрабіў монтаж гэтага відэа. Гэтае відэа было адрэдагавана, ці не так? Гэта відэа было добра адрэдагавана, са складаным сцэнарыем і дайшло да цябе. Таму гэтае відэа было вельмі добрым, яно дадало табе вартасць, яно прыносіць вынік. Гэта і ёсць гонар. Што такое ілжывы гонар? Ілжывы гонар – гэта калі ты хочаш нешта атрымаць без сапраўднай заслугі. Напрыклад, ты працуеш на працы па 9 гадзін у дзень і лічыш, што заслугоўваеш зарабляць больш проста таму, што так, без уліку таго, ці сапраўды твая праца настолькі цяжкая ці важная, ці, напрыклад, ты выйграў у латарэі. Ах, але ж немагчыма выйграць, не гуляючы, прынамсі ён гуляў. Заслуга яго ў тым, што ён зрабіў стаўку і заслугоўвае. Ці не так? Статыстычна кажучы, гэта немагчыма. Няма заслугі ў гэтым. Такім чынам, ілжывы гонар гэта тое, калі ты не дадаў вартасці, і гэта здарылася, ці калі ты лічыш, што заслугоўваеш без дастатковай вартасці. Калі ты працуеш у кампаніі, напрыклад, ты не дадаў вартасці, ты не атрымаў выніку, але па прычыне палітыкі, часам незаконнай, атрымаў грошы. Гэта ілжывы гонар. І чаму мудрасць адмаўляе ілжывае прызнанне, бо калі ў цябе няма разумення, гэты вынік, які ты атрымаў без стварэння чагосьці ўзамен, знікне. Дастаткова назіраць за колькасцю людзей, якія удзельнічаюць у латарэі і церпяць няўдачу, таму што няма сэнсу атрымліваць нешта, не будучы гатавым да гэтага, не будучы чалавекам, які валадае мудрасцю, бо ты не зможаш захаваць гэтае багатце. Таму няма сэнсу, адзіны шлях мудрасці. Калі ты не станеш больш разумным, ты страціш тое, што дасягнуў без намаганняў. Другі прынцып. Хто не шукае мудрасці, спатыкаецца ў невядомым. Што гэта значыць? Гэта азначае, што калі ты не шукаеш мудрасці, у некаторых выпадках ведаў, то адбываецца тое, што ты ідзеш па шляху з-за адсутнасці мудрасці, з-за таго, што ў цябе няма ведаў, што з'яўляюцца двума рознымі рэчамі, і ты ідзеш па шляху, які ты не ведаеш, куды вядзе, ты будзеш спатыкацца. Ты заўсёды спатыкаешся на шляху. Дарэчы, вось вялікая парада. Ты ніколі не павінен ісці ў адзіночку, бо калі ты не ідзеш адзін, то калі ты спатыкнешся, у цябе будзе нехта, каб падтрымаць. Але на гэтым шляху, што адбываецца, калі ты не ведаеш, куды ідзеш, ты будзеш шмат разоў спатыкацца. І без мудрасці ведаў ты не ведаеш, што прымусіла цябе спатыкнуцца.
Таму, калі ты збіраешся ўкласці свае грошы, і ў цябе няма выдаў, няма мудрасці, ты памыляешся. Але часам ты думаеш, што памыліўся, бо даляр упаў ці падняўся, ці таму, што Кітай зрабіў нешта, ці таму, што нешта змянілася ў палітыцы. Аднак у некаторых сітуацыях сапраўдная праблема можа быць у адсутнасці выдаў, што прыводзіць да няправільнага разумення фінансавых рашэнняў. Асабіста я зрабіў шмат фінансавых памылак, спачатку лічачы, што яны звязаны з пэўнай прычынай, а потым зразумеў, што сапраўдная прычына была іншай, дзякуючы майму імкненню вывучаць і вучыцца на гэтых памылках. Трэці прынцып – гэта неразумнасць. Ты ведаеш, што такое неразумны чалавек. Неразумны чалавек – гэта той, хто ведае, што трэба рабіць, і не рабіць гэтага. Ты той, хто ведаючы, што трэба зрабіць, выбірае не рабіць гэтага. Калі не ведаеш, што рабіць, цябе лічаць невукам. Многія гледачы гэтага відэа могуць падумаць: «Вау, як бы было добра, калі б я глядзеў гэтае відэа ў маладосці». Такім чынам яны не укладвалі, бо былі невукамі. Чалавек, які ведае, што трэба укладваць, і ўсё роўна не робіць гэтага, неразумны. Чалавек з лішняй вагой, які ведае, што трэба займацца фізічнымі практыкаваннямі і сядзець на дыеце, і ўсё роўна не робіць гэтага. Неразумны чалавек, напрыклад. Таму трэба мець дысцыпліну, бо, як казаў Саламон, дысцыпліна – гэта інструмент для барацьбы з неразумнасцю. Бо без дысцыпліны ты не прытрымліваешся дыеты, не ўкладваеш грошы, а траціш іх на лішнія рэчы ці нават на стаўкі ў казіно, як я ведаю. Жарты ў бок, перайдзем да чацвёртага прынцыпу. Чацвёрты прынцып – гэта прынцып ляноты. Глядзіце, лянівыя рукі рабяць чалавека бедным. Такім чынам, што ён тут хача сказаць, той, хто ленівы і не рухаецца з месца, хто пракрастынуе ва ўсім, хто адкладае ўсё, звычайна адкладае ўсё ад дня. Калі збіраецца укласці грошы, да дня, калі пачне хадзіць у трэнажорную залу. Поспех не прымае ляноты. Іншымі словамі, лянота робіць чалавека бедным. Пяты прынцып – сейце свае насенны і не залежце толькі ад аднаго. Пойдзем далей, ты ведаеш, што такое канвекснасць. Канвекснасць – гэта нешта выпуклае. Адзін актыў можа знікнуць або памножыцца шмат разоў. Праблема ў тым, што калі ты укладваеш толькі ў адзін актыў, калі ён падае, ты страчваеш 100% таго, што меў. Таму трэба дыверсіфікаваць свае інвестыцыі. Калі ты укладваеш у 10 актываў, адзін падае на 100%, 8 павялічваюцца ўдвая, а адзін застаецца на тым жа ўзроўні, ты не панесеш страт. Насенне – гэта метафара таго, што ты сееш, каб потым збіраць ураджай. Якая тут праблема? Многія людзі хочуць толькі плады. Ведаеш таго сваяка, які пазычае ў цябе грошы. Ён проста бярэ плады. Цітую чалавека, якая працуе ў кампаніі і атрымлівае толькі крыху ад выніку, яна задавальняецца гэтым. Ёй заўсёды трэба жыць ад гэтага плода. Ніколі не садзіць, ніколі не мае для інвестыцый. Перш чым спажываць плод, таму што так яна жыве. Але калі не застаецца насення для пасеву, ты не можаш расці і застаешся залежным ад таго, што робіш. Таму трэба заўсёды сеяць розныя насенны, бо часам адно не вырасце, але другое вырасце і дасць табе шмат пладоў. І калі ты прытрымліваешся плыні, некаторыя з гэтых пладоў ты еш, а іншыя можаш зноў сеяць. Так з інвестыцыямі. Адна частка – гэта дывідэнды ў будучыні, якія мы выкарыстоўваем для жыцця, іншая частка мы пакідаем для інвестыцый. Шосты прынцып Саламона. Цяжкая праца не заўсёды дастатковая. Чаму? Таму што намаганні з'яўляюцца часткай шляху, які прывядзе цябе да дабрабыту. Але з іншага боку, проста працаваць недастаткова. Калі ты не дадаеш вартасць і не маштабуеш тое, што робіш, няма сэнсу. Трэба мець заслугу. Заслуга больш звязана з тым, колькі ты зарабляеш, чым з намаганнямі, якія ты укладаеш. Але зразумела, што намаганні ўзмацняюць вынік, які ты стварыш, і адпаведна вынік, які ты атрымаеш.
Гэта старая Максіма. Калі ты капаеш яму, то будзеш увесь у поту, стомлены, брудны, але не дадаў нікому вартасці. Гэта сутнасць. Ты павінен дадаваць вартасць. Ты павінен быць у мерытакратычным асяроддзі і павінен маштабаваць тое, што робіш. Сёмы і апошні прынцып – мудрасць не з'яўляецца выдамі. Мы можам паглядзець на шматлікіх людзей, якія укладваюць у акцыі. Яны маюць шмат выдаў. Людзі сапраўды маюць шмат выдаў. Калі ты размаўляеш з адным з іх, адчуваеш сябе дурным. Ого, я нічога не ведаю. Я выдаткаваў столькі часу, каб нічога не ведаць, а чалавек ведае значна больш, чым ты. У яго шмат выдаў, але гэта не значыць, што ён будзе лепшым інвестарам у доўгатэрміновай перспектыве. Таму, што табе таксама патрэбна мудрасць. Мудрасць гэта значна больш, чым веды. Яна звязана з тваім вапытам, практыкай, дзеяннем. Мудрасць гэта прымяняць веды на практыцы і дасягаць добрых вынікаў, і гэта адбываецца толькі тады, калі ты маеш практычны досвед у тым, што робіш. Веды гэта толькі тэорыя. Яны становяцца мудрасцю толькі тады, калі ты прымяняеш іх на практыцы і атрымліваеш добрыя плады. Уяві, што ты хочаш атрымаць вадзіцельскае пасвячанне, не прайшоўшы заняткі, сцвярджаючы, што ты ўжо добра кіруеш, бо ты лепшы ў гульні GTA. Так, ты тэарэтычна маеш добрыя веды ў кіраванні аўтамабілем ці матацыклам, але на практыцы гэта працуе. Не, бо ты ніколі не кіраваў рэальным аўтамабілем на практыцы. Тэарэтычна ты можаш быць лепшым, але на практыцы, меркую, не так. Спадзяюся, вы даруеце мне за такую простую аналогію, але мая мэта – зрабіць рэчы больш зразумелымі і лёгкімі для разумення, наколькі гэта магчыма. Гэта 6 галоўных парад Саламона для тых, хто хача быць багатым і мудрым. Запішы кожную з іх. Хто ходзіць з мудрымі, стане мудрым, а хто мае зносіны з дурнямі, пойдзе да загубы. Приказкі 13:20. У чалавечай гісторыі слова «мудрасць» заўсёды будзе асацыявацца з імем Саламона. Нельга раз'яднаць іх. Напэўна, Саламон – бацька ўсёй літаратуры асабістага развіцця. Таму важна, каб вы ведалі гэтыя канцэпцыі. Сёння цар Саламон, самы багаты і мудры чалавек у гісторыі, заяўляў, што існуе цэсная сувязь паміж сапраўднай мудрасцю і сапраўдным багатствам. І на нашу карысць Саламон напісаў сапраўдны трактат мудрасці для ўсіх, хто жадае жыць багатым жыццём. Калі вы засвоіце ісціны, прадстаўленыя ў гэтым відэа, і будзеце прымяняць іх у паўсядзённым жыцці, то пойдзеце па бяспечным шляху да асабістага і фінансавага паспеху. Як і ў дні Саламона, увесь народ ішоў да яго, каб навучыцца быць паспяховым, і яны квітнелі. Рабіце тое ж самае. Вывучыце гэтыя сакрэты Саламона, і вы будзеце квітнець. Пойдзем далей, у большасці з нас была гэтая мара з дзяцінства. Знайсці схаваны скарб. Нешта каштоўнае, што змяніць наша жыццё. Нешта, што напоўніць наша існаванне сэнсам. Нешта, што напоўніць нашую пустэчу. Мудрасць – гэта той скарб, пра які кажа Саламон. Пераўтварыце мары ў рэальнасць. Вы будзеце прагрэсаваць, быць шчаслівымі, мець багатце. Гэта лёс тых, хто прытрымліваецца мудрасці цара Саламона. Хоць гэта і не сакрэты, гэта абсалютныя ісціны. Ісціны, якія кожны чалавек павінен спачатку вывучыць, а потым прытрымлівацца. Таму я падзялюся 6 сакрэтамі багацця і мудрасці Саламона. Але спачатку я хачу ведаць, ці сапраўды вы хочаце быць багатым. Тады пракаментуйце так. Я буду багатым і мудрым, як Саламон. Проста пракаментуйце так. Я буду багатым і мудрым, як Саламон. Цяпер, калі вы ўжо пракаментавалі, працягнем. Сакрэт Саламона нумар 1. Калі вы не выдаеце, куды ідзяце, то апынецеся ў любым іншым месцы.
Забяспечце свае планы добрымі парадамі, увайдзіце ў бой з добрай стратэгіяй. Приказки 20.18. Ці маеце вы яснасць адносна таго, куды хочаце прыйсці ў жыцці? Ідзяце да гэтай мэты ці адыходзіце ад яе, або проста хістаецеся па жыцці? Асноўны сакрэт. Сакрэт нумар 1 для дасягнення паспеху ў жыцці просты. Паспяховыя людзі ведаюць, куды хочуць прыйсці і маюць план для гэтага. Спыніцеся на момант і задайце сабе наступнае пытанне. Дзе вы хочаце быць праз 10 гадоў? Заплюшчыце вочы і уявіце сабе сітуацыю праз 10 гадоў. У вашым фінансавым становішчы колькі грошай вы будзеце зарабляць праз 10 гадоў? У вашай прафесіі, у вашай сям'і, якія будуць адносіны з вашым партнёрам і блізкімі? У вашым ладзе жыцця, які будзе ваш дом і ваш аўтамабіль, у вашым духоўным стане, якім будзе ваша адносіны з Богам у адрозненні ад сённяшняга. Ніколі не недаацэньвайце сілу дзеяння мары. Усе паспяховыя людзі вялікія маракоў. Хоць некаторыя мары паміраюць, іншыя іх кормяць і абараняюць. І хоць мары вельмі важныя, яны недастаткова для змены вашага жыцця. Мара без плана – гэта проста жаданне. Вам патрэбен канкрэтны план. План, які правядзе вас ад вашага цяперашняга становішча да становішча свабоды ў вашых фінансах. Выканання ў вашым сямейным жыцці, поспеху ў вашай прафесіі і блізкасці з Богам. Уявіце сабе, дзе хочаце быць праз 10 гадоў і дзякуйце за гэта. Будуйце сваё жыццё на аснове ведаў і мець годную мэту ў жыцці. Фармуляванне ясных мэтаў і ўстанаўленне канкрэтных задач, якія прывядуць вас да жаданага мэты, з'яўляюцца асноўнымі і фундаментальнымі сакрэтамі для дасягнення незвычайнага паспеху. Сакрэт Саламона нумар 2. Беражыце свой розум больш, чым што-небудзь іншае ў свеце, бо гэта крыніца жыцця. Приказки 4.20. Ваш розум вызначае вашу рэальнасць. Той, хто ідзе за большасцю, будзе мець звычайны вынік. Таму адкіньце звычайнае мысленне, каб дасягнуць незвычайнага выніку. Калі наш цяперашні стан адрозніваецца ад нашага мінулага, наша будучыня будзе адрознівацца ад нашага цяперашняга. Нам трэба змяніць наш розум. Калі мы хочам іншага лёсу, нам трэба змяніць курс. Мы не можам рабіць тое ж самае і чакаць розных вынікаў. Працвітанне належыць справядлівым, яны законныя ўладальнікі. Справядлівыя з'яўляюцца асновай усяго дабрабыту. Працвітанне – гэта як дрэва з добрымі пладамі, а яго карані – справядлівасць. Калі вы хочаце змяніць плён, спачатку трэба змяніць карані. Жывіце сумленна, не саромячыся сябе, нават калі ніхто не глядзіць. Сакрэт Саламона нумар 3. Перашкода багацця. Не вычарпвайце свае сілы, імкнучыся стаць багатым, спыніце думаць пра гэта. Багацце знікае, як толькі вы яго бачыце, яны робяць крылы і лётаюць, як арлы па небе. Приказки 23.4. Багацце павінна быць наступствам, а не апантанасцю. Вы маглі заўважыць, што, калі мы апантаны чымсьці, здаецца, цяжэй дасягнуць гэтага. З іншага боку ёсць рэчы, якіх мы не хочам, і яны прыходзяць да нас хутка. Здаецца, ёсць закон, які кажа: калі вы жадаеце, яна уцякае ад вас, а калі вы нешта не ацэньваеце, яна прыходзіць да вас. Гэты урок Саламона няпрасты для тлумачэння, але праўда ў тым, што для тых, хто яго разумее, гэта заўсёды працуе. Калі вы хачаце мець паспех і багацце, не ганіцеся за імі. Шукайце унутранае багацце, і знешняе багацце стане проста наступствам. Не ставіце вас перад канём, гэта не будзе працаваць. Калі вы гэта зробіце, багацце будзе проста ілюзіяй, міражом на шляху. Ніколі не адкладайце сваё шчасце, будзьце удзячныя і шчаслівыя ў гэты дзень. Паспех і багацце – гэта навыкі, якія можна вывучыць. Вы можаце навучыцца дасягаць паспеху у чым заўгодна, не ганячыся за ім наослеп. Сакрэт Саламона нумар 4. Галоўны ключ. Калі Саламон гаварыць пра мудрасць, здаецца, што ён гаварыць пра чалавека.
Мудрасць была вельмі асаблівай для яго. Саламон любіў мудрасць, і мудрасць любіла Саламона. Мудрасць азначае якасць выдання, глыбокія веды пра рэчы, набытыя ці натуральныя веды, вялікая колькасць выдаў, навука, шырокая і разнастайная адукацыя, прамасць, справедлівасць. Веды – гэта наймацнейшы інструмент. Вы хацелі бы быць каханымі мудрасцю. Спачатку трэба палюбіць мудрасць. Мудрасць не бедная, насамрэч, мудрасць валадае усім багаццем. Функцыя мудрасці заключаецца ў тым, каб даваць поспех. Гэта сапраўдная крыніца ўсіх поспехаў. Няма нічога, чаго не можа дасягнуць мудрасць. Мудрасць – гэта лепшы сябар, якога мы можам мець. Гэта інтэлект, здольны перадаць новыя сілы, здольны задаволіць усе нашы патрэбы, дапамагаць і ўмацоўваць нас кожны дзень. Таму прасіце ў Бога мудрасць перш, чым проста багацце, бо сіла чалавека расце з павелічэннем яго выдаў. І гэта галоўны ключ, які адкрые усе дзверы. Сакрэт Саламона нумар 5. Крыніца загубы. Той, хто сцеражэ свае вусны, сцеражэ сваё жыццё, а хто шмат гаварыць, ідзе да загубы. Прыказкі 13.3. Той, хто сачыць за сваімі думкамі, словамі і дзеяннямі, робіць сабе дабро. Мы павінны клапаціцца пра сябе. Наша жыццё падобна на прыгожы сад, але сад, які патрабуе увагі. Калі мы яго не даглядаем, верагодна, што ён стане пустэльняй, поўнай калючак і звяроў, зусім занядбаным, непрыгожым і пакінутым месцам. Чым больш вы кантралюеце свае думкі, эмоцыі, імпульсы, словы і дзеянні, тым больш вы абаронены ад загубы. Асабліва звяртайце увагу на тое, якія словы вы кожны дзень падаеце свайму розуму. Вырошчвайце добрыя думкі, кажыце добрыя словы і накіроўвайце сваю энергію пазітыўна. Сакрэт Саламона нумар 6. Шлях да багацця. Лянівая рука прыносіць беднасць, але рука старанных прыносіць багацце. Хто збірае улетку, той разумны чалавек, а хто спіць падчас жніва, той прыніжаецца. Прыказкі 10.4. Калі вы хочаце багацця, не можаце быць нерухомым. Нішто не прыходзіць з нічога. Для кожнага выніку ёсць дзеянне. Што аддзяляе вас ад вашай мары, гэта дзеянне. Трэба нешта зрабіць, каб дасягнуць сваёй мары і ісці да яе з настойлівасцю, нават калі вы тры супраць вас і іншыя спрабуюць вас адгаварыць. Патрэбна перайсці мост, і дысцыпліна – гэта мост паміж мэтамі і поспехам. Саламон называў гэты мост стараннасцю. Ён лічыў, што са стараннасцю можна дасягнуць усяго, што мы жадаем, а без стараннасці нічога не будзе дасягнута. Таксама мы можам назваць гэты мост настойлівасцю. Настойлівасць – гэта адлегласць паміж марай і яе здзейсненым. Без настойлівасці нічога не дасягаецца. Дык як развіць настойлівасць? Мы можам развіць яе праз запал. Без запалу няма настойлівасці. Кожнае дзеянне патрабуе рухавіка матывацыі, а матывацыя – гэта паліва для дзеяння. Ніхто не можа спыніць матываванага чалавека. Страх няўдачы – гэта проста перашкода для сапраўднага навучання. Той, хто не гатовы дапускаць памылак, таксама гатовы не вучыцца. Ніколі не саромейцеся спрабаваць і вучыцца чаму-небудзь, нават калі церпіце няўдачу, бо той, хто ніколі не церпіць няўдач, ніколі нічога не спрабаваў. Калі паглядзець на гісторыю, усе вялікія дасягненні і адкрыцці ў навуцы і тэхналогіях адбываюцца галоўным чынам дзякуючы шматлікім няўдалым эксперыментам вучоных і даследчыкаў. Напрыклад, Томас Эдысан праваліў больш за 1000 эксперыментаў, каб стварыць электрычную лямпу. Іншымі словамі, ён меў больш за 1000 няўдач, перш чым нарэшце стаць пераможцам. Лічыце Бога крыніцай усяго. Майце на ўвазе, што гэта першы прынцып мудрасці Саламона, і нарэшце, калі вы хочаце мець тое, чаго ніколі не мелі, зрабіце тое, чаго ніколі не рабілі раней. Пачніце сёння, і ты, хто глядзеў да гэтага моманту віншую. Ты вельмі адданы чалавек. Таму дай мне ведаць, хто ты. Ёсць толькі адзін спасаб давыдацца. Проста пракаментуй так.
Я застаўся да канца. Калі я ўбачу гэты каментар, я буду ведаць, што ты настойлівы чалавек і дам сэрцайка на твой каментар, таму што я ведаю, што ты будзеш вялікім мудрацом і мільянерам. Цяпер на экране з'явіцца 2 відэа, якія я падрыхтаваў выключна для цябе. Калі ты паглядзіш любое з гэтых 2 відэа, ты даведаешся рэчы, якія ніколі не бачыў у сваім жыцці. Таму не прапусці гэтую выдатную магчымасць для навучання. Клікні на адно з іх і глядзі. Рабі гэта зараз.